А у мяне, дарэчы, на Януся ёсць такая вось эпіграма, якая гучыць так: пастаўскі малец, Янусь малец, няпросты малец вам скажу, каго пародыяю славіць, каго сатырай пачастуе. Сам па сабе зусім не злосны, ды памятаць заўсёды варта, сатырык ён усё ж сур'ёзны, калі кальне, дык не да жарта. Так, і вось, калі ласка, Іван Вільгельмавіч, адказ Анатолю, я думаю, што у вас, можа быць, эпіграма ёсць і на Зыкава? Ну, дык ёсць, як жа, абавязкова. Анатоль Зыкаў, ён і лірык адмысловы, і сатырык ганаровы, парадыст і гумарыст, не адзін з чарнілів ліст, мноства твораў на пурзэкаў, Анатоль вядомы зэкаў. Ну, вось.